Як я молода ў грыбы пайшла. Ну, я бы музыку себе добавила, но я тут себе уже вообще добавила до последнего. Как мы начнем писать? Все сразу или по кусочкам? Как скажете. Давайте мы посмотрим, что у нас в общем, да? А потом по кусочкам. Да. Хорошо, поехали. Я дасылаю вам свае вітанні. Традыцыйна напрыканцы месяца мы збіраемся, каб узгадаць, якімі накірункамі рухалася нашая каманда. Дзе былі, што бачылі і што маем вам паказаць. Аднак спярша пазнаёмімся з тымі, хто сёння будзе працаваць над новым абліччам старажытнай песні. А гэта аранжыроўшчык Арцём Кандрацюк і выканаўцы Святлана Шыманская і Ігар Аксюта. Святлана Шыманская — спявачка, паэтэса, лаўрэат нацыянальных фестываляў і конкурсаў, суаўтар мюзікла «Навагодняя казка». Ігар Аксюта — спявак і кампазітар, працуе ў жанры шансон. Удзельнік і лаўрэат шматлікіх музычных фэстаў, у тым ліку міжнароднага фестывалю мастацтваў «Славянскі базар» у Віцебску. Дуэт Шыманская — Аксюта паспяхова гастралюе з канцэртнай праграмай «Гэта ўсё для цябе». Вось і пазнаёміліся, а цяпер пракладзем маршрут на Полаччыну, дзе разам з валачобнікамі паходзім па хатах, як зазвычай і рабілі нашыя продкі на Вялікдзень. Эй, масціце кладку, завіце ў хатку, ветрык веюць, ножкі млеюць. Калі ласка, дарагія госцікі, зайдзіце ў хату. Ой, Сонейка наели, а мы еще не ели. Просим вас выйти на ганочек и вынести нам подарочек. А коли не хочете дарить, то будем с нами собак дразнить, людей смешить, да грязь мясить. Я маленький жачок, паўзу як рачок, скачу як жабка, дай яечка, бабка. Не даси кока, вылезе вока, не даси яечка, уцячэ овечка. Боже, господари, мы ж ведаеце, мы волочобники, люди добрые, незвычайные, пожаданные. Ходим не часто, просим немного, только у годочек один разочек. Ай, заходзьце, даражэнькія, заходзьце да нас. Дякую. Але спачатку праспявайце нам песню нейкую. Волочобники волочилися. Волочобники волочилися, волочилися, обмочилися. Яны шли, шли, кладочки клали, кладочки клали, мостки мастили, мостки мастили, переходили у богатый дом. Яны шли, шли. День добрый тому, кто в этом дому, ты спишь, ляжешь, добрый хозяин, с детками дробными, с молодой женой, коли спишь, ляжешь, ну ты бог с тобой. А не спишь, ляжешь, ты гукай со мной, а коли не спишь, погляди в окно. А что там на дворы, дворы деется, уся проява проявилася, уся проява проявилася, сама церковка становилася. День добрый тому, кто в этом дому, ты спишь, ляжешь, добрый хозяин, с детками дробными, с молодой женой, коли спишь, ляжешь, ну ты бог с тобой. Добрый вечер, Христос, Сын Божий Христос, Господару Христос, Сын Божий Христос, Ти есть дома Христос, Сын Божий Христос, Ти спишь, ляжешь, Христос, Сын Божий Христос. Ну а теперь, как сумно не было, давайте погуляем у бойца. Спробуем. Ну, пока. У кого мацак, той ложит у середину. А мы ложим по кругу. Я мацак крутану, и до чего яйка я докранется, той и будет счастливым. Глянь, гляньте, мое. Ой, счастливые будете? Ой, дякую, господарі. Ой, дякую за увагу. Вам сьогодні вельми шансує. Ой, які спритні. Лубок. Лубок. По латаку Качаем яйко и загадываем жаданне. Хоць бы ў гэтым годзе замуж выйсці. О, добра. А я обратно верну. Каб свинья поросилась. Каб овечки вяліся и куры нясліся. Эй, каб коробка покрылась. Каб все добро было у сям'і. А я хочу, каб в этом годе унучка замуж зашла. Ой, как збожжа доброе уродила. Ой, а я хочу, каб унуку прибавилось у сям'і. У Цвеціна, што ў Міёрскім раёне, традыцыйна адсвяткавалі Вялікдзень. Усе належныя атрыбуты ў наяўнасці: і велікодны куліч, пасха, і фарбаваныя чырвоныя яйкі як сімвал адраджэння, а таксама адпаведныя гульні, песні ды рытуальныя стравы. Мы ж давайте пацікавімся, ці святочны настрой пануе ў студыі гуказапісу, дзе ўладарыць дуэт Святлана Шыманская і Ігар Аксюта пад пільным наглядам Арцёма Кондратюка. Як я так. Еще раз, только давай с куплета. Раньше надо. Сейчас, да. С куплета сейчас сразу начнем. Як я молода, в гриби пошла. В гриби пошла, в чужий пир зайшла. Петух пяет, я й домой не йду. Другий пяет, я й не думаю. Все хорошо, немножко больше подачи, да? Уверенности просто добавить. Як я молода, в гриби пошла. В гриби пошла, в чужий пир зайшла. Хорошо, еще дубль сделаем. Пакуль не будем замінаць спевакам, пакінем студыю і накіруемся ў вёску Дрысвяты Браслаўскага раёна. Там заручаюцца дзеўка з хлопцам і робяць гэта як мае быць, у адпаведнасці з даўнішнімі традыцыямі. Так што давайте завітаем туды і мы. Дай вам век долгий, каб шчасліва жылі, багатымі былі, Бога шанавалі і нас не забывалі. Ой, вчора я веселенька была. Ой, веселенька, за руб, за два гусака я продала. что мы хотели, ой, что мы хотели, то мы те зробили. С теста паленицу, с теста паленицу, с девки молодец. Я вас этим рушником перевяжу, что мать вам придбала, да выткала, то я вас перевяжу, молодые, чтоб ваша жизнь была крепкая. И к этим узлом я вас завяжу, чтоб таки у вас был союз. Ой, мамочка моя, ой, мамочка моя, да уже ж я не твой. Да уже ж того пана, да уже ж того пана, да кого люблю. Ой, веко рохоче, ой, веко сокоче, да чого ж вони хоч? Полтора золотого от князя молодого. Сколько заплатишь, молодых? Перасягаем досыць вялікую адлегласць і трапляем у Дзяржынск, што ў Лельчыцкім раёне. Менавіта там для нас зладзілі архаічнае вяселле з караваем і адметнымі рытуаламі. Напрыклад, адно з галоўных абрадавых дзеянняў навіванне наміткі. Гэта адмысловы галаўны убор маладое з доўгага тканага палатна. А вось на якой стадыі працэс падрыхтоўкі новага аздаблення даўнішняй песні убачым, завітаўшы да Арцёма Кандрацюка і Святланы Шыманскай з Ігарам Аксютам. Зара ўзышла, ты дамоў прыйшла. Дзе ж ты, мила, всю ночь была? Еще раз. Где ж ты, мила, та-тара-тара-та. А, вот так вот. Где ж ты, мила, всю ночь была? Замечательно, вот так. И улыбка. И улыбка. Поехали. Зара ўзышла, ты дамоў прыйшла. Где ж ты, мила, всю ночь была? Пакідаем хлопцаў і дзяўчыну працаваць, а самі скіруемся ў Ашмянскі раён. Там, у вёсцы Паляны, гаспадары рыхтуюцца выпраўляць немаўля, як кажуць, да Хрыста. Так, ну, так, давай хлеб. Хлеб кладу ў правы бок, каб наш сынок заўсёды быў з хлебам. А соль? А соль кладу, Ганначка, у левы бок, каб ён ніколі не баяўся сурокаў. Добрый день у хату! День добрый, Василий! Добрый день! Добрый день, кума! Я до вас хлебом, каб у хаце было заўсёды багата. Нет, не дякую, кумочка. Покажите, кто наш крестник. Ось, глядите, глядите. А, які ж прыгожы хлопчык. Як будете ехать паміж сабой, каб не размаўлялі. Гэта дзеля таго, каб наша немаўля не было крыклівым. Вось яно як. Так. А яшчэ, як па дарозе каго-нибудь сустрэнеце, ні ў коім разе не збочвайце. Хай збочваюць тыя, каго вы сустрэлі. Як будете ісці за парог, так, абавязкова яго пераступіце. На ім ляжаць прылады працы. Гэта падзеля таго, каб наш хлопчык не быў лайдаком, а быў бы добрым майстрам. Зразумела? Зразумела, бабулечка, Ну что, зразумела. да поехали. Ну, з Богом! Добрый шлях! Ось, гляди, о, порог Ну, калі ласка, паважаны кум з кумой. Вось так, акуратненько. Той у парозе стаіць. хукаў. Ён лучынку не паліў і сямейку не будзіў. Под дярушкою ляжаў, свое дело выполнял. Без молота, без ковалда, а дитятка вышла ладно. По богатую сестру, по богатую сестру три послы посылали, три послы посылали. По богатую сестру, по богатую сестру. По богатую сестру три послы посылали, три послы посылали. Як богатую сестру сярод поля сустракалі, сярод поля сустракалі. А мяне худобачку, а мяне довольную праз людзей наказалі. А мяне худобачку, а мяне бездольную праз людзей наказалі. Як богатую сестру, так на кут посадили, так на кут посадили. Як богатую сестру, вином медом поили, вином медом поили. А мяне худобачку, а мяне бездольную горкаю горелкаю. А мяне худобачку, а мяне бездольную горкаю горелкаю. Як богатую сестру на чават запрашалі, на чават запрашалі. А мяне худобачку, а мяне бездольную против ночки отправляли, против ночки отправляли. Уязна пад Міёрамі дзіця пахрысцілі і зладзілі адпаведны абрад ужо па прыездзе з храма ў хату. Называўся ён радзіны, то бок далучэнне малога да сям'і, роду. А загадвае ўсім урачыстым дзеяннем бабка-павітуха. У нашай жа студыі на чале працэсу аранжыроўшчык Арцём Кандрацюк. Пад яго наглядам рупліва працуе тандэм Святлана Шыманская і Ігар Аксюта. Паназіраем. Ой, я мила одурачился, усю ночь не отворачивался. Все хорошо, припев. Ой, як я молода, за тобою милый спала, милый спала. А, там немножко мелодия, да? Вот смотрите, вы поете «Милый спала», да? А надо «Милый спала». Ой, як я молода, за тобою милый спала. Все, спасибо, записали. Ну што ж, мы з вами плённа бавілі час гэтым разам. Ды і народная песня ўжо набыла абсалютна новыя сучасныя рысы. Слухаем, як я молада у грыбы пайшла ад Святланы Шыманскай і Ігара Аксюты. І сустракаемся праз тыдзень. Паедзем у Бездзеж Драгічынскага раёна, каб далучыцца да старажытнага абраду «Стрылка». Як я молода, в гриби пошла. В гриби пошла, в чужий пір зайшла. А в пірочку призасталася, з чужим мужем загукалася. Пятух пяять, я й домов не йду. Другий пяять, я й не думаю. Зараз зійшла, ти домов прийшла. Де ж ти, мила, усю ночь була? Ой, як ти мала молода, де ж ти, мила, усю ночь була? Ой, як я мала молода, за тобою, милый, спала. Воротики отчиняются, а мой милый прочинается. Где ж ты, мила, волочилася, что по пояс намочилася? Мой миленький, за тобой спала, ручки, ножки на тебе клала. Ой, я, мила, одурачуся, усю ночь не одворачивался. Ой, як ты мала молода, где ж ты, мила, усю ночь была? Ой, як я мала молода, за тобою, милый, спала. Ой, як ти мала молода. Ой, як я мала молода. Ой, як ти мала молода, де ж ти, мила, усю ночь була? Ой, як я мала молода,